Падзеі першай сусветнай жылі ў палацы Нямцевічаў у Скоках. З нагоды 95-й гадавіны заключэння брэсцкага міру тут адбыўся фестываль ваенна-гістарычнай рэканструкцыі. Аб тым, што асноўныя перамовы аб падпісанні брэсцкага міру вяліся не ў Брэсце, стала вядома зусім нядаўна. Перамір'е, якое паклала канец першай сусветнай вайне, было заключана тут, у Скокаўскім палацы Нямцевічаў. Праз 95 год са дня перамоў, якія змянілі ход сусветнай гісторыі, у Скоках разгарнуліся баявыя дзеянні. Стрэлы, выбухі, крыкі наступлення, падзеі першай сусветнай літаральна ажылі падчас ваенна-гістарычнай рэканструкцыі. Усяго ў міжнародным фестывалі прынялі ўдзел больш за 30 прадстаўнікоў гістарычных клубаў з Беларусі, России и Украины. Это интересно тем, что это вообще как таковые реконструкции событий Первой мировой. У нас известно много по Второй мировой проводятся, а по Первой достаточно немного. Вот с Маргони были с организаторами, в принципе, реконструкции ряд, несколько уже проводилось. Вот. На Брестской земле это первая реконструкция. Я всем своим товарищам в Украине, в Польше, в Прибалтике, в Москве и Санкт-Петербурге говорю, что реконструкцию Первой мировой войны надо проводить только в Беларуси. Чисто из-за географического положения. Тое, што ў палацы Нямцевічаў адбываліся значныя гістарычныя падзеі, такі магло застацца таямніцай, калі б не асабістая ініцыятыва Анатолія Гладышчука. За унікальнымі дакументамі кандыдат фізіка-матэматычных навук звярнуўся ў баварскі каралеўскі архіў. У палацы знакамітага беларускага роду Нямцевічаў у розныя часы адбываліся і іншыя значныя гістарычныя падзеі. Унікальнасць будынка яшчэ і ў тым, што ён амаль цалкам захаваўся да нашых дзён. Пасля рэстаўрацыі палац мае сапраўды такі ж выгляд, як і 2,5 стагоддзя таму. Фестываль ваенна-гістарычнай рэканструкцыі стане традыцыйным мерапрыемствам, якое будзе праводзіцца ў сядзібе, і прычым не адзіным. Будет 3 ежегодных обязательных мероприятия, причем они будут достаточно сильно отличаться друг от друга. То есть 19 мая так называемая встреча с Немцевичами, 15 декабря мы планируем ежегодное опять же мероприятие, посвященное Брестскому перемирию. Ну и 16 февраля это будет мероприятие театральной направленности Урсын-вечера, посвященные дате рождения Юлиана Урсына-Немцевича, одного из самых знаменитых рода Немцевича. Рэстаўрацыя будынка яшчэ не скончана, а ён ужо прыцягнуў столькі увагі. Можна не сумнявацца, у музеі сядзібы Нямцевічаў ёсць усе шансы ўвайсці ў спіс брэндавых музеяў Брэшчыны. Марыя Троніш, Юрый Плінда, Абласны навіны, Брэсцкі раён.